Лабараторная работа. Вывучэнне ізабарнага працэсу. Абсталяванне. Штатыў з лапкай, шкляная трубка, запаяная з аднаго канца, пасудзіна з гарачай вадой, мензурка з вадой пакаёвай тэмпературы, паддон, тэрмометр, рулетка. Вымяраем даўжыню слупа паветра ў трубцы ў пачатковым стане. Апускаем трубку адкрытым канцом уверх у пасудзіну з гарачай вадой. Змесцім тэрмометр у ваду. Тэмпература гарачага паветра ў трубцы роўная тэмпературы вады ў пасудзіне. Вымераем тэмпературу гарачага паветра ў трубцы. Закрываем адтуліну трубкі, дастаём трубку з пасудзіны з гарачай вадой. Апускаем трубку ў мензурку з вадой пакаёвай тэмпературы. Адкрываем адтуліну трубкі. Пасля ўстанаўлення цеплавой раўнавагі падымаем трубку настолькі, каб узроўні вады ў трубцы і ў мензурцы зраўняліся. Вымяраем даўжыню слупа паветра ў трубцы. Змесцім тэрмометр у ваду. Вымераем тэмпературу паветра ў трубцы. Вылічыце адносіны абсалютных тэмператур і даўжынь слупа паветра ў трубцы. Параўнайце атрыманыя вынікі і зрабіце вывад. Вылічыце адносную хібнасць вымярэння адносін тэмператур. Абсалютную інструментальную хібнасць тэрмометра і абсалютную хібнасць адліку вызначыце па табліцы ў дадатку. Вылічыце абсалютную хібнасць вымярэння адносін тэмператур. Вылічыце адносную хібнасць вымярэння адносін даўжынь слупа паветра. Абсалютную інструментальную хібнасць і абсалютную хібнасць адліку вызначыце па табліцы ў дадатку. Вылічыце абсалютную хібнасць вымярэння адносін даўжынь слупа паветра. Запішыце вынікі вымярэнняў у выглядзе здвоеных няроўнасцей. Параўнайце атрыманыя інтэрвалы значэнняў і зрабіце вывад. Пры якіх умовах для вызначэння параметраў стану газу можна выкарыстаць ураўненне V роўна канстанта T? Чаму пры выкананні дадзенай работы працэс ахаладжэння паветра можна лічыць практычна ізабарным?